гучаны вынікі адбору на ўдзел у першаадукацыйнай менні, арганізаваны ў нацыянальным дзіцячым тэхнапарку. Пачас праведзеных испытаў найлепшым чынам сябе праявілі чатыры старшакласніка з гродзенскага рэгіёна. Менавіта яны атрымаюць магчыма займацца з лепшымі выкладчыкамі сталічных ВНУ і нацыянальнага тэхнапарка па шэрагу накірункаў. Першая змена стартуе з 31 студзеня і прадоўжыцца па 23 лютага. Для того каб травіс на адукацыйным мерапрыемствы арганізвая ў нацыянальным дзіцячым тэхнапарку маладым людзям спатрэбілася прайсці завошны тур адбору і вочным тэсціваннем 20 чалавек пасля першага этапу былі адабраны 8 старшакласнікаў з гродзенскага смаргонскага с свислацкага дзятлоцскага і лідкага раёну па выніках другога этапу магчымасць прыняць удзел у першаукацыйнай змене атрымалі чатыры чалавека по накірунку інфармацыйнай і камп'ютарнай тэхналогі роботатэхні смірнуў Павел вучань школы нумар адзін Дятлава і Андруцеві Штаніслаў з саапоцінскай школы. Па накірунку зялёная хімія, перавозчыкава Марыя, вучаніца раціцкай школы і Деннісюк Мкіта, вучань СШ нумар 5 з маргоні. І зараз доўжыцца рэгістрацыя нас наступную другую адукацыйную змену. Яе правядзенне запланавана на сакавік. Усяго цягам года пройдуць дзець такіх зменаў.